Итак, сябры, всех вітаю. Як я и обещал, я буду рассказывать вам про выборы УКР. Буду запрашаць людзей, якія туды ідуць. Мы будзем з імі абмяркоўваць, чым яны туды ідуць, навошта, як яны бачаць дальнейшыя там шагі, ну і так далей, і так далей. І сёння я прапаную вам волю, конечно же, волю. Гэта тая самая фракцыя, скажем так, ці каманда, у якой я таксама і састаяў, і састаю, і хацелось бы сёння абмеркаваць з чальцамі гэтай фракцыі, якія, вось, я зараз скажу вам, што гэта ў запісы, мы зараз записываем, а праз сёння ці заўтра будзе ўжо падан спіс. І калі выкладу гэта відэо, спіс ўжо павінен быць непасрэдна у выбарчай камісіі. Итак, сёння з намі Мікіта Забуга і Вадзім Кабанчук. Хлопцы, вітаю. Вітаю, шановні глядачі. Итак, шмат часу прайшло, мы рыхтавались да гэтых выбараў, гэта была такая праца, якую ніхто не бачыў, мы абмяркоўвалі праграму і хто пойдзе і так далей. Ну, пора ўжо выносіць нашу працу як бы гледачам, каб яны ведалі, чым мы займались гэты час. І таму, лепш за ўсё гэта, каб вы адказвалі на пытанні. І давайте з самага галоўнага, наверное, навошта вось гэты спіс існуе, навошта спіс ідзе на гэтыя выбары ў гэтай КР, і ў чым матывацыя непасрэдная, якую праблему можа гэты спіс вырашыць непасрэдна ў КР. Мікіта. Дякую за пытанне, спадар Александр, дзякую за запрашэнне, па-першае. Сітуацыя простая. КР мы разглядаем як пляцоўку, як інструмент, праз які мы можам данесці мілітарную павестку. Сённяшнім часам мы бачым, што Беларусь уцягнута ў вайну непасрэдна, і нам трэба гэта пляцоўка, дзе мы маглі бы данесці нашим беларусам, што вайна непазбежна і трэба да яе гатовіцца. Таму удзел волі менавіта як фракцыі, палітычнай фракцыі сёння вельмі неабходны. Вадим, есть что додать? Я дополню своего коллегу, что война фактично идет уже в регионе, и в войну утягнутый белорусский режим и территория Республики Беларусь. Все памятуют, как в 22 году была атака с территории Беларуси на Украину, и дальнейшие планы Путина, яны сведчат про то, что он хочет эскалировать ситуацию в регионе, и мы прогнозуем, что непозбежно Беларусь як территория, ці нават збройныя силы Беларуси будут тягнуты в этот конфликт. Отповедно, у нас будет стоять задача по деоккупации Беларуси. И тут мой коллега сказал, что война будет, война она уже идет. Некоторые кажут, что началась уже Третья Сусветная война. Это уже, ведаеце, калі параўноўваць, як война в Испании была в 1937 году, такой конфликт в Украине идет с 2014 года. І ми, білоруси, непозбежно опинимося перед питанням. Врешті-решт, вот отбудется нечто с нашим диктатором, с нашей диктатурой. Но кто кончатково вирішить, що Білорусь деокупована, і хто поставить опошню кропку в питанні нашої незалежності? Сподіватися на неких знешніх гульцов, это значит, мы будем завсёды залежать от чужой політичної волі. Нам треба єднатися, нам треба створити свою кинетичну компоненту свою. І, як сказав мой колега, що воля, це воля, фракція волі в Координаційній Раді, це просто одна із приступок, це просто політичний інструмент для того, щоб ми змогли зробити свою компоненту кинетичну, яка врешті-решт і допоможе нам прийти до справжньої волі в Білорусі. Гучыць добра. Давайте так тады. Вось калі пабачыў чалавек, які нічога не ведаў пра гэты КР, пра дэмсілы там, ці нешта там чытаў, як не ўнікаў гэтыя падрабязнасці. Вось, і калі ён упершыню пра вас чуе, пра волю непасрэдна, чым гэты спіс адрозніваецца ад іншых?
Ну, там, по людях, по падыходзе, по палітычнаму стилю. Чым? Якое адрозненне? Ну, я хотел бы с самого початку сказать, что воля — это перш за ўсё пра вызваленне Беларусі. То бок калі мы сёння грамадзяне Беларусі, якія разумеем, што грамадзянства это не толькі за правы, але за абавязкі, то менавіта вызвалення гэта датычная воля. У нас сёння велізарны кампанент, у нас велізарны сёння патэнцыял з тых, хто выехаў, з тых, хто ўнутры, тых, хто разумее, што наша Беларусь акупаваная, ці як сёння многія гавораць, апынулася інтэрвенцыя, тое ж самае рэзалюцыя была прынята ў КР інтэрвенцыя. Таму мы гэты патэнцыял хочам скіраваць менавіта на вызвалення і далучыць тых грамадзян, тых пасіянарыяў да нашай фракцыі. Ну, гэтым же займаецца і Вадзім. Ты ж гэтым непасрэдна займаешься ў аб'яднаным пераходным кабінеце, так? Ну, я додам, что воля складаецца з людей дзеяння. Это у нас собраны люди, якія нехта уже десятигоддзя знаходзіцца в нацыянальным супраціве, нехта долучыўся з 2020 года. Мы шануем кожнага. У нас спіс состоит з большего ці з беларускіх ветэранаў, якія прайшлі ўжо украінскую вайну, ці з валантэраў і людзей, якія засведчылі праз тое, што яны прайшлі турэмныя тэрміны і розныя выпрабаванні на тэрыторыі самой Беларусі. Тут пытанне в тым, што мы не хочам впадать в популизм и казать про то, что вот у нас некие такие выключные люди, с допомогой яких всем зробим добро, и вот за каденцию вот эту двухгодовую координаційної ради мы здійсним свою мару и вызволим Беларусь. Мы просто кажем про то, что мы бачим шлях, и на нашу думку, гэта шлях до волі. Гэта той шлях, який мы мусим пройти разом. Просто мы не можем зараз сподіватися на чужую політичну волю, а гартаваць свої шераги. Я додам, што ўсё ж такі у такі час, калі адбываецца вайна, менавіта мы маем права на фарманне агульнацыянальнага супраціва. Гэта наша права вызваляць Беларусь, наша права быць гатовым, калі Россия открыто яшчэ раз зробе свои дзеянні по захопу нашай краіны і по захопу іншых краін. Мы разумеем, про якія краіны мы кажам, і нам гэты момант трэба быць гатовым. І таму сёння мы як заўсёды на год апаздваем, а нам трэба ўжо сёння размаўляць пра агульнанацыянальны супраціў. І вось гэта воля і ёсць тая крыніца, дзе мы будзем трансляваць менавіта думкі вось тых патрыётаў, пасіянарыяў, каб гэта зрабіць як мага хутчэй. Трошечки ад КР, вось у меня есть пытанне, трошечки отыдзем ад КР. Зараз вось вы былі абодва удзельнікі, значыць, канферэнцыі «Шлях да волі». Там гучалі вось вашыя думкі і як да іх ставіліся тыя, хто прымалі ўдзел у гэтай канферэнцыі? Ну, безумовно, мы транслировали свои думки, и я повторюсь еще раз, что мы бачим по всех прогнозах, что в регионе наспевая новый кризис. В этот кризис будет втягнута Беларусь. Триггером для наших дзеянняў, для дзеянняў фактично связанных с вызволением Беларуси, это будет утягнение Беларуси в прямую войну. Путинский режим, вклавши в Беларусь десятки миллиардов за гэтыя гады фактичной гибридной оккупации, яны не збираюцца выпустить ни гэтага диктатора нашего, ни саму территорию Беларуси. И мы бачим серьезное приготовление з их боку. Отповедно мы, як те, хто усвідомляє всю небезпеку над нашою батьківщиною, ми робимо зараз кроки на політичним, дипломатичним і на узровні
организации будущей белорусской вызвольной армии, потому что нам будут потребны все эти инструменты. Блок воля, як сказал Микита, это один из инструментов, это политичный инструмент. Але это просто маленькая приступка. А Я Микита, додам до коллегу, Микита, что Микита, менавіта так. Микита, я удакладню немножко, ось, ну, тут трошки по-іншому ще питання поставлю. Ти удзельнічав у першій конференції і зараз. А ёсць адрозненне ў чымсьці? І як ти, Ну, ну, ось, я- як ти ўвогуле можаш про канференцію, які адчуванні па ёй? Адчуванне добрае. Самая галоўная праблема, якую я бачу са стороны наших братоў украінцаў, што ім не хапае інфармацыі. Яны не зусім разумеюць той патэнцыял, які мы маем. І зараз вось ідзе паляпшэнне сітуацыі. Яны пачынаюць разумець, што агульная мяжа 1000 кіламетраў, мы все роўна наканаваным нам быць разам, і трэба гэты патэнцыял выкарыстоўваць па максімуму. Таму наша задача, тым ліку і праз КР, даносіць гэтыя думкі нашим братам украінцам, што мы можам дапамагчы адзін аднаму, што мы павінны дапамагаць адзін аднаму. І сёння мы ўжо павінны думаць пра заўтра, то бок гартаваць эліты, адукоўваць, тому што той супраціў, які быў узнік у рамках падроздзелаў, ён, на жаль, не можа выканаць функцыі агульнанацыянальнага супраціва, таму трэба думаць стратэгічна. Без палітычнага крыла, на жаль, вайсковае крыло не можа існаваць. Тут я полностью згоден. Пытанне такое. Вось частка, даволі-таки вялікая частка беларусаў, яна разачаравалася у дэмакратычных структурах. І як вы лічыце, якія памылкі мінулых гадоў вось не трэба паўтарыць, ці трэба што змяніць, каб опять была падтрымка грамадзян і грамадзян тых, якія зараз у Беларусі, і тых, хто з'ехаў з яе? Ну, найперш, нам потрібно усвідомляти, що ми біжимо марафон. Я розумію там стомленість людей, які долучились до супротиву в 2020 году, і вони не побачили хуткої перемоги. Але я ведаю людей, які долучились до супротиву в 88 году, чи в 90 году. І вже тоді ще змагались з комуністами, потім прийшов Лукашенко в 94 году. І є люди, які ось горять на все життя, і просто адчування того, що у нас є незакончена місія, вона не дає сысці якби на нейкі адпачынак, тому що давайте шчыра глядзець на рэчы, што вот як класікі наши писали, што загляне сонца і ў нашего конца, так? Але пытанне в тым, што беларусы, лежачы на печы, ці там назіраючы, як палітычныя працэсы адбываюцца в нашем рэгіёне, мы не дочекаемся нічога добрага для лёсу сваёй краіны, для лёсу сваёй нацыі. Потому что, ну, годзе уже паўтаряць памылкі наших папярэднікаў, да, калі больш 100 гадоў назад беларусы абвесцілі нашу незалежнасць, Беларускую Народную Рэспубліку, але яны так і не змаглі стварыць сілу, якая ўласна і абароніць гэту беларускую незалежнасць. Лукашенко фактично зараз здае нашу незалежнасць, адноўленую ў 91 годзе, без воднага стрэлу, так? Але мы, усведомляючи, што перед нами адчынілі зноў гістарычныя магчымасці, як это было 100 гадоў назад, тому што зараз крызісныя часы, мусім быць падрыхтаваны ўжэ ўсебакова. Мы мусім мець сілу, якая, скарыстаўшись акном магчымасцяў, зробіць тое, што мы не дарабілі в 91 годзе. Мы павінны ачысціцца ад гэтага коллаборантов, от здрадников, от этого духу коммунизму и врешті-решт усталювати свої сапраўдныя кордоны на межах Беларусі 91 года. Добра. Што рабіць, каб вярнуць давер людзей? Ось непасрэдна, ну, напрыклад, блок воля, калі атрымае там галасы ў КР, зробіць сваю фракцыю,
Што непасрэдна рабіць, якія практычныя шагі, каб Мікіта, каб вось людзі паглядзелі, пабачылі і сказалі: блин, вось за гэтых людзей мы гатовы ісці. Ну, па-першае, трэба разумець, што мы ў такім стане, вот вы сказалі застомленасць, гэта натуральныя працэсы, калі людзі ідуць за сілай. І калі людзі не бачаць стратэгіі, нават нейкай тактыкі, а толькі нейкія словы, лабірынты слоў, славесных белетрыстаў, конечно, эта стомленасць прыходзіць вельмі хутка. Але я хацеў бы сказаць, што вайна, яна ўсё актывізуе. То бок ўсё становіцца зразумела, хто ёсць хто. І ну, як вот, скажем так, вайна яна наражае новых герояў. І трэба глядзець менавіта людзям зараз не на словы людзей, а на тыя дзеянні, тыя ўчынкі, якія гэтыя людзі зрабілі. Сёння мы працуем у мінусе, таму што пэўныя дзеячы, яны по факту яны забралі гэты ўвесь давер, то бок той же самы план перамог і так далей. Таму нам цяжка зараз гэта ўсё аднаўляць, але пакрысе, маленькімі справамі, вот як сказаў гаспадар Вадзім, мы просто не маем права гэта сканчваць. Ёсць людзі, гэта марафон, і трэба пачынаць з маленькіх спраў, то бок фармаванне падроздзелаў небольшых, нацыянальных, і тым самым у розных краінах, перш за ўсё гэта Украіна, і тым самым паказваць людзям, што мы здольныя на гэта, мы здольныя зрабіць патэнцыял і маштабіравацца. Іншага варыянта я не бачу. Добра. Ну, вось ёсць нейкія апасенні, што калі гучыць такая рыторыка, што еўрапейцы неяк будуць да гэтага не вельмі добра ставіцца, таму што ну, і ў Польшы, і ў Літве зараз ну так сабе. Што з гэтым рабіць? Вы маеце на увазе, яны не будуць добра ставіцца да ідэі стварэння сваіх сілавых структур уласных? Ну так, яны неяк, ну, напрыклад, памятаеце гісторыю, калі былі там, напрыклад, беларусы хацелі там ці дроны рабіць, там ці нешта такое, і пазачынялі гэтае прадпрыемства. Вось, потым былі проста спартовыя клубы, на якіх вельмі коса глядзелі там, а тут больш гучыць рыторыка пра супраціў. Што з гэтым рабіць? Мне здаецца, што мы прыйдзем натуральным чынам да арганізацыі нашых падраздзяленняў і в Европе таксама, таму што я ўзгадваю пачатак вайны паўнамаштабнай напярэдадні 22 году. Украінцы таксама яны не хацелі чуць пра нейкія іназемныя падраздзяленні іншаземцаў. Але потым мы побачылі, што арганізаваўся батальён Каліноўскага, потым стаў палком весной и летом 22 года. И гэтыя працэсы, на жаль, яны хутчэй за все будут адбывацца и в Европе, так как мы бачым, что вот эта сама пассивность европейцев и их такая боязнь до эскалации, до провокации, як яны думаюць, путинского режима, и она фактично раскрывая, развязывая руки для Путина. И мы будем денежить в рамках европейского законодательства, безумовно. Мы все в гостях, мы диаспора. Але таки дозвол будзе. Мы побачили, что в 22 году людям зброю раздавали просто на улицах с грузовиков в Киеве и в інших городах Украины. И мы просто попереджаем, чтобы нам быть лепш подрыхтованными, в том лику попереджаем и наших европейских сяброў, каб яны, улічыўшы досвед Украины и фактично гибридной оккупации, под якой апынулась Беларусь, сами были готовы до рашучего отпора в первые годины, ну, фактично развязывания европейской войны. И я еще додам, что мы все находимся в эмиграции. Тут немагчыма нам выставлять завышенных чаканняў и патрабаванняў, потому что мы только плануем, что мы утворим такие протодержавные структуры, в тым ліку и протопарламент,
Але гэта пачатак вялікага шляху, это маленькія крокі, якія потым нам дапамогуць аднавіць нармальную ўладу і нармальную і незалежнасць самой Беларусі. Таму што в першыя гадзіны, першыя дні гэта будуць найбольш крызісныя моманты, і мы павінны мець хаця б мінімальны досвед і дзяржаўнага кіравання, і такого парламенцкага жыцця. Таму гэта вельмі важныя такія прыступкі. Ну, то бок, Я бы хотел додать своего коллегу, что я повторюся, что информации не хапае. То бок трэба сёння кожнага дня тапіць гэты лёд недавера, напрыклад, які там існуе з краінамі Балты, там Польшай. Вось вы казалі, што недаверліва глядзяць на гэта, але правильно сказаў калега, што сітуацыя вельмі хутка мяняецца. Наша місія, у тым ліку праз КР, даносіць, што мы ўжо ёсць. Нас ужо сотні тысяч, якія ходзяць па вуліцам Варшавы, Вільні і Кіева. І у нас сотні тысяч людзей, якія маюць вайсковую спецыяльнасць. То бок нам ужо няма куды бегчы. Мы матываваныя людзі дапамагчы перш за ўсё ў Украіне, і таксама тым краінам, якія мы маем ужо, у якіх мы знаходзімся, і у канчатковым варыянты праз гэта вярнуцца да хаты. Ну, вось я зараз бачу паследнія навіны, што ў Польшы дэкрыміналізавалі тое, што хто прымае ўдзел там на баку Украіны, яны ўжо крыміналку гэту знялі з іх. Вось, і цікава, як Зеленскі праехаўся па гэтых усіх краінах, дзе шмат нефці, нафты. Вось, і як ён вельмі ім патрэбен стаў адразу. І досвед украінцаў, якія ўжо больш за 4 года ваююць, вось, і досвед гэты таксама спатрэбіўся. І мне таксама цікава, чаму еўрапейцам не патрэбен, а можа і патрэбен, проста они пра гэта не ведаюць, досвед тых беларусаў, якія таксама прымалі ўдзел і зараз прымаюць удзел. І калі тым жа Эміратам там ці Бахрэйну вельмі патрэбілі зараз украінскі досвед, беларускі досвед можа патрэбіцца Еўропе. Ну, паглядзім, пабачым. Але ж наконт лічбы там сотні тысяч, тут у меня больш скептыцызма, таму што зараз, калі на дзень волі проста выйсці са сцягамі і так далей, ну, каля 1000 там плюс-мінус чалавек сабралось, не ведаю. Трэба неяк беларусаў опять падымаць, вось гэты настрой нацыянальны, трэба нешта рабіць з гэтым. Вось, і праз КР пабачым, можа і атрымаецца. І давайте зараз вось к праграме. 3 галоўных пункта праграмы трэба агучыць. Вось, якія найбольш важныя будуць для людзей у бліжэйшы час, што воля можа прапанаваць. 3. Усю праграму не будем браць. Тут я бы зрабіў трошки поправку, што мы зможам зрабіць нешта ў краіне, в Беларусі самой, калі мы туды фізічна павернемся. Потому што зараз казаць про то, што Координаційна рада в імміграції нешта зможа змяніць в самой Беларусі, мне здаецца заўчасна. Ну, я бы акрэсліў як 3 самых галоўных зараз наших накірункаў. Гэта безумоўна дапамога Украіне, таму што лёс вызвалення Беларусі ён звязаны, ці выстаіць Украіна ці не. Другі пункт гэта фармаванне уласных кінетычнай кампаненты, ну назовем это новой арміяй Беларусі, якая зараз ужо фармуецца в тым ліку і ва Украіне. І павелічэнне міжнароднай падтрымкі для гэтых сілавых структур і павелічэнне ўвагі міжнароднай да беларускай праблематыкі. Нам трэба показать Европе и свету, что не будет беспечной Европы без вызволенной Беларуси, без вольной Беларуси. Ну, я бы еще добавил господара Вадима, что 4-м пунктом является галоўным. Мы працуем все ж на Беларусь, и нам необходимо показать жаўнерам внутри Беларуси, силовым органам альтернативу. Потому что
калі пачнецца вайна, людзі павінны ведаць, што ёсць магчымасць застацца на старане света, а не працягваць манкурціцца і нападаць на іншыя краіны. А манкуртизация, як вы бачите, ідзе поўным ходом со стороны России, а з нашай стороны, скажем так, со стороны краін Еўразвязы Украіны гэтай працы не праходзіць. То бок я кажу не за манкуртизацыю, а менавіта за тлумачэнне альтэрнатывы, з якой могуць скарыстацца светлыя людзі, афіцэры годныя, якія давалі прысягу Беларусі. Добра, ну глядзіце, УКР зараз ужо, гэта мы ведаем, зарэгістравалась там некалькі спісаў, ужо больш за 112 чалавек, плюс это яшчэ без волі. Вось і яшчэ там будуць нехта. З кім вы лічыце трэба працаваць, з кім уваходзіць у кааліцыю, з кім немагчыма, па якіх там, ну, вось, ну, напрыклад, зараз, таму што я ведаю, што стасункі ёсць шмат з кім, вось, і каб прасоўваць гэтыя ідэі, там же галасаванні адбываюцца, там перамовы нейкія могуць быць кулуарныя, там і абмеркаванні, з кім воля будзе працаваць ужо зараз, як лічыце, а з кім ніяк не зможам. Наши союзники гэта натуральна тыя, хто падзяляе ідэі деокупацыі Беларусі, па то, што будучыня Беларусь гэта нацыянальная дэмакратычная краіна, гэта тое, што на тэрыторыі Беларусі не павінны быць чужых войскаў, гэта тое, што належным чынам павінны быць ушанаваны змагары за незалежнасць, ваяры, якія зараз змагаюцца ва Ўкраіне, ветэраны і іх сем'і. Натуральна, што маркерам будзе тое, якім чынам тая ці іншая палітычная сіла ставіцца да вайны в Украіне. Таму што зразумела, што калі нейкі палітык, ці палітычная структура вагаецца пры пытаннях, хто на каго напаў, ці чый Донбас, чый Крым, то гэта не наши сябры, і нам з імі не па шляху. Папярэдне мы бачым шмат цікавых кандыдатур, у тым ліку спадара Козлова, які зараз заняў пасаду у АПК, прадстаўніка па правапарадку. Вось шмат цікавых іншых кандыдатур, якія з'яўляюцца рэальныя, якіх мы глядзім па справах, якія доказалі сваімі справамі, што яны з'яўляюцца патрыётамі. І вось, дадаўшы спадара Вадзіма, хацеў бы сказаць, што мы адкрытыя да ўсіх. Мы адкрытыя да ўсіх, якія могуць нам дапамагчы вось гэту вайсковую павестку трымаць пастаянна на фокусе. Ну, я дадам, што Мікола Козлов пра гэта шмат хто не кажа, можа хто і ведае. Ён таксама прымаў удзел, быў у гарачай точке в свой час. Вось, і з вайскоўцаў ён потом трапіў ужо на сваю там пасаду следчым. Добра, КР складаецца з розных камісій. Асноўная праца происходит там, у камісіях. Калі выборы адбудуцца, калі воля там войдзе у КР, якія камісіі цікавы для блока волі? Натуральна, это камісія по нацыянальнай бяспецы, якая зараз уже створана і функцыянуе. Хацеў бы добавить, што зараз ідуць попыткі гэтую камісію скасаваць напрыканцы кадэнцыі КР, таму для нас гэта вельмі незразумелыя крокі. Спадзяюся, што это галасаванне не адбудзецца. А там не камісію, там камісія, якую стварылі, ўжо міжведомственную, куды выходзяць і прадстаўнік АПК, і прадстаўнік КР, і прадстаўнік офіс Ціхановскай, і вось яе пытаюцца скасаваць. Але ж я вам скажу, што таксама хацелі і неаднойчы і гэтую камісію таксама загубіць. Вось тыя людзі, якія зараз КР прадстаўляюць, і тыя, якія таксама зараз пойдуць у КР, я думаю, што супраціў будзе. Але
Як вось, ну, я не ведаю, які у вас досвід, як з людьми працаваць, у якіх іншыя амбіцыі, якія там, ну, такія вот складаны. Ось я гэтага не вытрымаў, шчыра кажу, мне складана. Які у вас досвід, як вы збіраецесь з гэтымі людзьмі, калі, опять же, выбары пройдуць і войдзе воля, ну, там, ну, гэта ж калегі ўжо будуць, як з імі супрацоўнічаць? Ці не скоціцца ўсё гэта опять гэтыя бурбалкі? Мы все проходим пэўную эволюцию, и вот мне нешта подсказывает, что гэта кадэнцыя КР, яна будзе якасна адрознівацца ад папярэдніх, можа быть, из-за того, что люди уже больше разумеюць и наши приоритеты, и наши каштоўнасці, ну и в принципе бачаць всю небяспеку, яка зараз складаецца в сувязі з вайной і яе пашырэннем. Таму тую большасць наших союзнікаў, я спадзяюся, мы знойдзем, ну і будзем канструктыўна працаваць. Мікіта, да цябе пытанне. Як ты лічыш, прыблізна колькі людзей прыме ўдзел у галасаванні? І вось гэта лічба, напрыклад, ну, якая б задаволіла непасрэдна цябе? Ну, понятно, что там чым больш, тым лепш. Але ж якая лічба яшчэ будзе ўспрымацца непасрэдна табой, што ўсё ж таки мы прадстаўляем беларусаў? Ну, гэта цяжкае пытанне. Зараз насамрэч як бы прагнозы такія несуцішальныя наконт галасавання. Але як бы там ні было, колькі прагаласуе, я думаю, што на гэта трэба, як сказаць, глядзець па-іншаму, тому што в любым выпадку гэта прадстаўнічы орган, і калі ўжо за цябе прагаласавалі сотні людзей, я думаю, гэта ўжо дастаткова, каб такі срэз грамадства паказаць, які галасуе канкрэтна за той ці іншы напрамак. Таму я спадзяюся, што вось людзі пераадолеюць свой страх. Я разумею, што сёння менавіта страх пабуджае вось людзей так захоўваць сябе, і гэта зразумела для мяне. Але нават сотні людзей гэта будзе паказваць срэз. Ну і тады вось такое пытанне. Што б вы, вось, напрыклад, што б вы сказалі нашым грамадзянам, тым ліку, якія знаходзяцца і за межам, і я ведаю, што ёсць людзі, якія галасавалі непасрэдна ў Беларусі 2 гады таму. Вось што б вы ім сказалі, каб іх неяк матываваць, каб іх было як больш, ну, больш там, напрыклад, калі было там 10 тысяч, 20 тысяч чалавек. Чаму патрэбна Координаційна рада? Чаму патрэбен блок воля там? Чаму патрэбна людзям не сидзець на канапе? Ну, вось як гэта аб'ясніць людзям, што трэба гэта рабіць з вашага пункта гледжання непасрэдна? Першы маркер, што гэта трэба рабіць, гэта нервовая рэакцыя рэжыму. Мы бачым, яны прадпрымаюць все крокі, каб Координаційная рада не існавала, каб знішчыць тое, што зараз уже напрацавана. Мы бачым, што фактычна і Европа, і Злучаныя Штаты Амерыкі, яны вызнаюць Координаційную раду як рэпрэзентацыйны орган, выбарчы орган беларускага народу. І сколькі бы там не прагаласавала людзей, Координаційная рада ўсё роўна будзе мець большую легітимнасць, чым Лукашэнкаўская палата номер 6, яка зараз не прызнана нідзе у свеце, і яны не маюць нават тых абмежаваных кантактаў, якія маюць чальцы КР. Ну, і каб, можа быць, трохі натхніць наших людзей, я скажу, што кожны павінен усведамляць, што мы зараз стаім на раздарожжы, так? Мы стаім на зломе гістарычных эпох. І гэта кадэнцыя Координаційнай рады,
з вялікай верагоднасцю будзе прыймаць лёсавызначальныя рашэнні, якія паўплываюць, магчыма, на дзесяцігоддзі, на развіццё нашай краіны. Я не перебольшую, может быть, тут, ну, подастся, что тут мы наганяем страху, чи, ну, як кажуть, згущаем фарби, але питання в тим, що ми бачимо, як в світі зараз один за одним спихиваються от гэтыя кропки нестабільності, так, і хутчэй за все, з великою вероятністю, Путін скористається тим, що зараз то, що відбувається на Ближньому Сході, то, що відбувається, буде відбуватися вокруг Тайваня, хутчэй за все, і він поспробує на витривалість і саму Європу, і поспробує кончатково скасувати нашу незалежність. Тому нам треба спочатку мати політичне рішення, щоб ми потім це політичне рішення реалізували в кинетичну силу. От для цього нам і потрібен новий КВР. Ну, я б хотел добавить, что задача людей в выгнанні, як історично гэта складывалася, гэта фармаваць падмурак. Падмурак у тым ліку прадстаўнічых органаў, каб голас тых, хто сёння знаходзіцца ў ГУЛАГе пад назвай Рэспубліка Беларусь, ён быў пачуты. Таму мы зробім, любві там як бы не з'явілася да рэжыма, гэта факт, мы бачым гэта па ўсяму. Адзіная вось гэту ярасць, ненавісць закаталі ў асфальт, але як кветка заўсёды прабівае асфальт, такі гэта ненавісць таксама выйдзе. Нам трэба быць рэтрансляторамі гэтых думак людзей. Таму, як бы там ни было, прыйдзе дзень, будзе новая энергія, будзе новы настрой. Мы павінны працаваць. Лёгка не будзе, але ёсць пачатак, будзе і перамога. Апошняе пытанне напрыканцы. Значыць, вот ёсць спіс, які зараз будзе падавацца. Но я ведаю, што ёсць шмат людзей, якія таксама ёсць у спісе воля, але яны не будуць прымаць удзел у КР. Ну, напрыклад, ось я, там яшчэ шмат людзей. А ці ёсць такія мэты ператварыць вось гэты рух воля у нейкі палітычны рух? То бок, вайсці ў КР гэта адно, а вось працаваць больш з людзьмі, з насельніцтвам, з тымі, хто з'ехаў, каб яны далучались да гэтай працы, не абавязкова ў КР. Ну, ёсць жа шмат чым займацца. Ёсць ли такія яшчэ мэты? Каб гэта быў больш такі, можа, палітычны рух? Микита? Ну, я лічу, што, безумоўна, не ўсе могуць браць у рукі зброю. Гэта і не патрэбна для ўсіх. То бок, але у любым войску, скажем так, а мы зараз усе вайскова абавязаны, таму што няма сумневу, што наша краіна акупавана, што ёй кіруюць калабаранты, якія захапілі гэту ўладу, што адбылася інтэрвенцыя Расіі, это таксама ўсім зразумела. І менавіта рух воля гэта для ўсіх пасіянарыяў, для ўсіх патрыётаў беларусаў, якія хочуць дапамагчы менавіта вызваленню Беларусі ў патрэбны час, якія хочуць далучыцца да нацыянальнага супраціва, менавіта не праз слова, а праз дзеянне. Таму рух воля, калі так станецца, я не сумняюся, што ў новай Беларусі ён стане палітычнай партыяй. І сёння якраз закладаюцца тыя падмуркі, патрэбныя для нашай незалежнасці. Долучаюся до слова коллеги. Сапраўднай палітычнай партіяй можна стаць толькі в своей вольнай краіне, потому что фактично мы бачым, что с 94-го года, калі у нас были першыя апошнія адносна вольныя выборы, в Беларусі скасаваны такі інструмент, як парламентарызм. У нас няма магчымасці праз электаральныя кампаніі мяняць свою ўладу. Нам спочатку треба аднавіць незалежнасць, дэакупаваць Беларусь, ну а потым будзем уже, спадзяюся, жыць нармальным, і в тым ліку і палітычным жыццём, як там у іншыя нашы краіны суседзі. Вялікі дзякуй за размову, за то, што далучылись. Наконец-то я вас спаймаў, таму што вас вельмі цяжка спаймаць. Вялікі дзякуй за размову, і
я буду таксама прапанаваць усім сваім знаёмым, каб, канешне же, галасавалі за блок «Воля». Вось, і вось я лічу таксама, што гэта наш такі шлях, якім нам прыйдзецца прайсці, без гэтага нічога не адбудзецца. Таму вялікі дзякуй за размову і жыве Беларусь. Дякую, Жыве вечна. жыве вечно.